Жадаючых займацца спортам з кожным годам становіцца больш, ды і належная спартыўная база ў вобласці створана. Дзейнічае 68 спецыялізаваных вучэбна-спартыўных устаноў, дзе на сённяшні дзень займаюцца больш за 25 тысяч дзяцей. Ежегодно у нас проводились дни открытых дверей. В этом году впервые в связи с неблагоприятной эпидемиологической обстановкой они проводились на местах, в спортивных школах. Могу вам сказать, что на 1 октября все спортивные секции заполнены, дети приступили к занятиям, и на сегодняшний день что областные, что городские соревнования проходят в полном объеме. В своей работе мы руководствуемся рекомендацией Министерства здравоохранения. У палацы водных відаў спорту дзейнічае 5 секцый: воднае пола, скачкі ў ваду, сінхроннае плаванне, інваспорт і плаванне. Штогод у групы пачатковай падрыхтоўкі наборы праводзяцца па ўсіх аддзяленнях. Вялікай папулярнасцю карыстаецца плаванне. Перыяд напрыканцы вясны, пачатку лета адзначыўся спадам наведвання спартыўных заняткаў, не было спаборніцтваў. Але з пачаткам новага навучальнага года сітуацыя змянілася. Оптимально с 7 лет. И набор официально у нас проводится с 7 лет в группы плавания. Ватерполистов мы набираем с 9 лет в отделение водного пола. Прыжки в воду с 6,5. Начальная подготовка – это больше желание ребенка и родителей научиться плавать, оздоровиться. А потом, после полугода занятий, после года занятий, там уже идет более качественный отбор по своим физическим качествам, по своим умениям, и ребенок идет дальше. На сённяшні дзень у 32 групах хакейнай школы ў Брэсце амаль 360 маленькіх спартсменаў узростам ад 6 гадоў. Спасцігаюць азы прыгожай і моцнай гульні з шайбай. У часы эпідэміялагічнага піку частка наведваючых школу знізілася. Дзеля бяспекі юных хакеістаў таксама быў скарэктаваны і трэніровачны працэс. Мы раньше ушли в отпуск и раньше вышли. То есть мы не доработали где-то полмесяца в мае, отправили детей отдохнуть, чтобы каждый побыл на самоизоляции. Сами тренера тоже ушли в отпуск и раньше в июле вышли, а летом как бы это не очень нас затронуло. Летом мы рассчитывали, что придет меньше детей, но пришли почти все. Пробныя заняткі, бясплатнае навучанне, дапамога з амуніцыяй і невымоўная хваля эмоцый. Хакейны лёд горада над Бугам прываблівае як хлопчыкаў, так і дзяўчат. І кожны тут ужо распачаў шлях да сваёй спартыўнай мары. Меня сначала мама записала, потом мне понравилось, я начала ходить на хоккейные тренировки. А какая у тебя мечта? Съездить на турнир и получить золотую медаль. У меня спортивная мечта добиться, чтобы я был чемпионом и чтобы меня в разные команды покупали. А у тебя есть любимая команда хоккея? ХК Брест. На сённяшні дзень спартыўныя секцыі Брэсцкай вобласці працуюць па большай частцы ў звычайным рэжыме, але з выкананнем належных прафілактычных мер. Як падкрэслілі ва ўпраўленні спорту і турызму аблвыканкама, у выпадку змянення эпідэміялагічнай сітуацыі трэніровачны працэс будзе рэарганізаваны ў адпаведнасці з рэкамендацыямі Міністэрства аховы здароўя краіны. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».